100 гадоў на варце парадку ў Гомелі ўшаноўвалі супрацоўнікаў патрульна-паставой службы міліцыі. Урачыстая цырымонія адбылася ў гісторыка-дэманстрацыйнай зале абласнога ўправлення ўнутраных спраў. Супрацоўнікі міліцыі атрымалі ўзнагароды ў гонар юбілею. Сярод іх нагрудны знак службы бяспекі прэзідэнта, медалі 100 гадоў міліцыі, падзякі і граматы Міністэрства ўнутраных спраў. Свята аб'яднала праваахоўнікаў з усяго рэгіёна. На сённяшні дзень вікавой рубеж гэтай службы значым. Хотел бы обратиться к ветеранам, к действующим сотрудникам, пожелать им крепкого здоровья, настоящей удачи, товарищеского плеча и самое главное, чтобы было мир и покой в нашей стране. Особливая увага ветеранам службы и тех, кто по гэты день делится своим опытом, так само отрымали заслуженные узнагороды. Здесь, конечно, прошли мои лучшие годы. Я отдал 5 лет замом командира батальона, 5 лет командиром батальона. И вообще моя служба всегда прошла в службе охраны общественного порядка. Выполняли мы это честно, добросовестно.